У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў пятніцы 8 сакавіка. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Больш як 8 тысячаў жанчынаў зазналі палітычны пераслед у Беларусі. Несуцяшальную статыстыку ў міжнародны жаночы дзень прыводзіць праваабарончы цэнтр «Вясна». За апошнія 3,5 года былі асуджаныя штонайменей 1033 жанчыны. З іх амаль 250 былі змешчаныя ў папраўчыя калоніі. Цяпер за кратамі 171 палітзняволеная, сярод якіх 2 дзяўчыны-праваабаронцы, 2 адвакаткі і 9 журналістак. Варта зазначыць, што ў статыстыку трапілі толькі вядомыя праваабаронцам выпадкі пераследу. Абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціхановская звярнулася да беларусак з нагоды Дня салідарнасці жанчын у барацьбе за свае правы. На фоне трагедыі 25-гадовай Лізы, якая стала ахвяраю гвалтаўніка і забойцы ў Варшаве, асноўную тэмою звароту Ціхановскай быў гвалт у дачыненні жанчын. Последние дни я читаю истории белорусок по хэштегу «Хопить гвалтить». Они вызывают во мне чувство боли, злости, сочувствия. Дорогие женщины, спасибо за вашу смелость делиться личными историями. Благодаря таким историям я вижу, что женщины научились не молчать. Никогда не сомневайтесь в своей силе и способности заставить весь мир услышать ваш голос. Сейм Польшы прыняў рэзалюцыю з заклікам да Еўрапейскай камісіі увесці забарону на імпарт харчоў і аграпрадукцыі з Беларусі і Расіі. Адначасова польскія дэпутаты заклікалі Раду Еўропы і Еўрапарламент прыняць захады дзеля абароны адзінага еўрапейскага рынку ад празмернага імпарту з Украіны. У дакуменце зазначаецца, што пастаўкі аграпрадукцыі з Беларусі і Расіі працягваюць прыносіць даходы ў бюджэты гэтых краінаў. І спыненне гандлю для Еўропы ёсць, цытата, «маральным доўгам». Тым больш, што імпарт з Расіі можа ўключаць збожжа, скрадзенае з акупаваных тэрыторыяў Украіны. Нагадаю, раней забарону на завоз расійскіх і беларускіх харчоў і аграпрадукцыі ўвялі ў Латвіі. Такі ж самы крок разглядаецца і ўладамі Літвы. У жодзіне цягнік збіў на смерць 88-гадовую жанчыну. Пенсіянерка перабягала чыгуначную каляіну на забаронены сігнал светлафора перад хуткасным цягніком. У гэты ж час іншай каляінай ехаў яшчэ адзін цягнік. Машыніст спрабаваў пільна затармазіць, але пазбегчы трагедыі не ўдалося. Жанчына загінула на месцы. У Віцебскім раёне пешаход загінуў пад коламі аўтамабіля. Трагедыя адбылася ўвечары непадалёк ад Віцебску на трасе, што вядзе да мястэчка Руба. 30-гадовая кіроўца Джылі не заўважыла і збіла пешахода, які ішоў з крайкам трасы без флікера. Мужчына загінуў на месцы. Амбасада Злучаных Штатаў Амерыкі ў Расіі выступіла з папярэджаннямі, што ў Маскве ў найбліжэйшыя 48 гадзінаў могуць адбыцца тэракты. Яны заклікалі сваіх грамадзянаў пазбягаць масавых збораў людзей і не хадзіць на канцэрты. Папярэджанне амбасады ЗША размясціла на сваім сайце і Міністэрства замежных справаў Вялікай Брытаніі. Імавернасць тэрактаў дыпламаты ацэньваюць як немінучую. Расійскія ўлады пакуль не каментавалі гэтай інфармацыі. Падобныя прагнозы ЗША ў сярэдзіне лютага 2022 года давалі і наконт уварвання Расіі ва ўкраіну, а за 3 дні да пачатку эвакуявалі сваё прадстаўніцтва. Былога галоўнакамандуючага ЗСУ Валерыя Залужнага хочуць прызначыць на пасаду амбасадара Украіны ў Вялікай Брытаніі. Пра гэта 7 сакавіка распавялі ва ўкраінскім міністэрстве замежных справаў. У ведамстве адзначылі, што Лондану дасланы запад на зацверджанне такой кандыдатуры. Са словаў прэзідэнта Владзіміра Зеленскага, раней Залужны сам для сябе абраў працу ў дыпламатычным кірунку. Кіраўнік украінскага МЗС Дмытро Кулеба назваў прызначэнне Залужнага на пасаду амбасадара лагічным крокам. Ён кажа, што ключавым патрабаваннем было разуменне кантэксту вайны, бо Брытанія – адзін з ключавых партнёраў Кіева. Адзначу, што раней Залужны скончыў магістратуру Астроўскай акадэміі са спецыяльнасцю міжнародныя дачыненні. Ён дасканала валодае ангельскай мовай. Беларускі хакеіст Ягор Шаранговіч упершыню ў кар'еры набраў 4 выніковыя пункты ў адным матчы рэгулярнага чэмпіянату НХЛ. Беларускі нападнік Кэлгары Флеймс двойчы закінуў сам і двойчы асіставаў партнёрам. Дзякуючы намаганням Шаранговіча вогненныя перамаглі ў гасцях Тампу з лікам 6-3. Беларуса прызналі першай зоркай матчу. У 62 гульнях рэгулярнага чэмпіянату Шаранговіч на мінушку Шаркі, Акула, мае 25 закінутых шайбаў і 20 асістаў. Агулам
Разам 45 выніковых пунктаў. Да асабістага рэкорду не стае 1 пункта, а да заканчэння рэгулярнага чэмпіянату яшчэ застаюцца 20 матчаў. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю, як заўсёды ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.